Соцсети, видео, лайки, посты. Я знаю все про этот мир, но как будто не до конца. Я не знаю, зачем я здесь. Не бойся, дачка. Мы твае продкі. Ты нас не бачыш у жыцці, але мы заўсёды побач. Людзі забылі нашы галасы. Яны чуюць толькі шум, а мы толькі цені. Мы не можам гаварыць з жывымі, але ты чуеш нас. Ты наша апошняя надзея. Прыйдзі да нас, дапамажы нам, не забывай нас. Мы будзем чакаць. Это был сон, но я все чувствую. Их руки на моих плечах. Что это было? Кто они? Что они от меня хотят? Ничего, в интернете нет ответа. Они сказали, что я должна прийти. Но куда? Кому? Ты чуеш нас, але не ведаеш, дзе шукаць. Мы не пакінем цябе, пакуль ты не зразумееш. Дзе? Я не ведаю. Покажите мне. Шукай там, дзе жыве памяць. У рэчах, якія берагла твая бабуля. Там запісаны наш голас, наша песня. Уключы яе, і мы загаворым тваімі вуснамі. Мы будзем жыць, пакуль ты спяваеш. Ты апошняя ў родзе, хто чуе, толькі ты можаш усё змяніць. Ідзі, знайдзі, і тады мы будзем жыць. Я знаю, я слышала этот голос. Это их голос. Я не ведаю, што будзе заўтра, але сёння я іх голас. Я голас зямлі. Я Васілінка, і я заспяваю.